Я хате обовязанный пропискою, колыскою, подвешенной под столь. Я мати обовязан кожаной рыскою, драўляной лыжкою, глиняной мискою, усім, чым працы обовязан стол. Я матчин спеў, я матчыны трывогі, я матчин гнев, які вставаў на ноги, гнаў смерць на захад, у нару з нары трацілавую пугай перамогі. Дыміліся сямі фронтоў дарогі, за мной, як дынамітныя шнуры. Пазбавіўшы ад грознага відовішча свет, не дазволю я, каб дым і пыл зямлю ператварыў у бомбасховішча. Мільярд прапісак у маўклівы прысак, мільярд калысак у мільярд